день, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вами пазнаёмімся з апавяданнем Міхася Лынькова «Васількі». Твор вывучаецца на уроках беларускай літаратуры ў 5 класе. Міхась Лынькоў «Васількі». Стаяў той асабліва прыгожы дзень, якія бываюць звычайна ў канцы жніўня месяца, калі даўно скончана жніво, звезена жыта ў гумны, і над апусцелым полем дружна ўзлятаюць шародкі шпакоў, прадвеснікаў блізкае восені. Зямля здаецца лёгкай, бязважкай, яна ўся дыхае цішай, спакоем. Усё відаць як на далоні, і кожнае дрэва на шляху, і калодзежны жураў у дальняй вёсцы, і зубчасты край лесу, і бялявы дымок далёка-далёка, дзе праходзіць чыгунка. Нават бачыш, як трапечацца зжаўцелы ліст на бліжняй бярозе, як высока-высока ў небе ляціць няведама куды самотная павуцінка. Над купчастай шаранай пацешна ўзнімаецца бусел, паважна ляціць над полем, выцягнуўшы ўперад сваю задуменную дзюбу. «Наш бусел!» – ганарыста гаворыць Міколка. «Хваліся!» – смяюцца хлапчукі. «Што не бусел, дык твой!» «А вот жа наш! Глядзіце! Хочаце аб заклад на ўсе баравікі!» І Міколка ўзмахвае сваім кошыкам. Поўная ліпаўка барвікоў, жаўцявых, чырванаватых, цёмных, нібы вылітых з медзі, самыя што ні ёсць грыбы баравыя. Ліпаўка, кошык, зроблены з ліпавых пруткоў. Зверху лісты папараці, каб не трапіў пыл у кошык, ды некалькі запазнелых васількоў, якія сарваў Міколка на ўзмешку поля. Васількі для сястрычкі. Яна хацела пайсці разам з ім у лес, але маці не пусціла. Трохі прыхворвае малая. «Ну што ж, спужаліся, грыбоў шкада?» – наступае Міколка на хлапчукоў, размахваючы перад імі ліпавым кошыкам. Бусел ляціць проста на высокую грушу-дзічку, што стаіць на ўскраі сяла. Разгалістая, з буславым гняздом на самай вяршыні, за грушай Міколкава хата. «Ага! Я ж казаў вам!» – задзірыста гаворыць Міколка і пераможна шмыгае кірпаўкай носа, якая аж залаціцца пад ранішнім зыркім сонцам. Прыжмурыўшы вока, Міколка ўглядаецца ў далёкую грушу, і лёгкая хмурынка прабягае па яго жывым твары. І зноў нехта бусла пужае. «Вось спаймаю каторага, дам!» Усе бачаць, як бусел наважыўся быў ужо сесці на гняздо, але раптам узляцеў угору і доўга лятаў, робячы ўсё большыя і большыя кругі, узнімаючыся вышэй і вышэй, пакуль не ператварыўся ў маленькую белую мецінку. І тая знікла, відаць, паляцеў бусел на сіні лес, што за ракой. Хлапчукі ўздахнулі. Нехта задуменна сказаў: «Вот бы самалёты такія пабудаваць, як буслы. Хочаш сесці на хвою, сеў на хвою, на дуба, а то і на хату высокую можна сесці. На што табе такія самалёты? Немцы, каб біць зручней». «То ж надумаўся. У нас яшчэ хітрэйшыя самалёты ёсць. Раз, і няма сотні немцаў. Раз, і другой нямашака. Немцы, яны хітрушчыя, а мы яшчэ хітрэй!» Рэзка абарваў Міколка хлапчука.
Марыўшага пра такія дзівосныя самалёты, якія махаюць крыламі і садзяцца, дзе хочуць, як буслы. Усе задумаліся. Немцы. Ніхто з хлапчукоў яшчэ не бачыў іх. Праўда, ужо колькі дзён, як ціхімі вечарамі глуха гудзе зямля, і гэты гул нарастае штодня. А учора былі частыя ўспышкі на захадзе. Старэйшыя, калі лезлі і чапляліся да іх з пытаннямі дзеці, проста адказвалі: «Гэта ж пабліскваюць заранкі». «А чаму грыміць?» Чаму? Навальніца будзе. Кладзіцеся спаць». Хлапчукі, аднак, добра ведаюць пра гэтыя заранкі. Самі ж яны, хлопцы, дапамагалі выганяць жывёлу, якую пагналі на ўсход, каб не дасталася часам дабро ворагу. Жывёлу пагнаў сам старшыня, Міколаў бацька, ды яшчэ другія калгаснікі. Яны яшчэ не вярнуліся да хат, а перад гэтым прасачыў раз Міколка, як бацька яго разам з другімі дзядзькамі нешта ездзілі ў лес поначы і адтуль прыехалі з пустымі драбінамі. «Вазьмі, запытайся тады Міколка. То вы гранаты і кулямёты вазілі ў лес хаваць, відаць, пад старыя яліны. Ты ўсё прыглядаўся да іх, калі мы з табой былі ў лесе». Бацька быў аж здрыгануўся неяк, пацямнеў тварам, але потым спакойна падышоў да Міколкі, гледзячы яму проста ў вочы. Сінія, хітрушчыя, сурова прашаптаў некалькі слоў. «Ты глядзі ў мяне, паганец! Калі дзе-небудзь і калі-небудзь ты ляпнеш якое слова, то я...» Зірнуў на яго з-пад лба Міколка, моўчкі адышоў ад бацькі. Кепскія жарцікі з ім, з гэтым старым партызанам. Ахарошыўся ж бацька. Трошкі пабойваўся яго Міколка, а любіў яшчэ болей. Хлопчыкі падышлі ўжо блізка да агародаў, як учулі плач на ўскраі вёскі. Прыслухаліся. Плач раздаваўся і ў другім месцы, і ў трэцім. «Галосяць», – спужана сказаў адзін, і хлапчукі разбегліся, раскідаліся, як спалоханыя вераб'і, па сваіх агародах і загуменнях, кожны да свайго двара. Міколка бачыў ужо з-за плота старую грушу на сваім двары. Паасобныя лісткі трымцелі, свяціліся, як медзі. Уся груша пад сонцам была радаснай і святочнай. Ля буславага гнязда не змаўкаў вясёлы птушыны шчэбет. У шчылінах буславага гнязда заўсёды знаходзіла прытулак дробнае птаства. Загледзеўся на грушу Міколка. Спрытна пераскочыў праз плот. Некалькі баравікоў упала з кошыка. Ён падняў іх, старанна абцёр ад пылу, палажыў назад. Сінія васількі асцярожна схаваў за пазуху. Вось будзе радасці малой, калі іх выняць знянацку. Намагаючыся надаць свайму твару самы сур'ёзны выраз сталага працавітага чалавека, хаця і крывіла вусны гэтая здрадніцкая дзіцячая усмешка, Міколка ступіў крок, другі, і раптам затрымцеў, як ліст, збялеў увесь. Ля ганка, непадалёку ад грушы, ляжала маці на сырой зямлі. Адна рука была падкручаная, другой яна прыхіліла і моцна прыціскала да сябе, нібы абараняючы ад каго, Міколкаву сястрычку. Твару сястрычкі не відаць. У мацеры ж такія дзіўныя вочы, нібы глядзяць і не бачаць яго, яе Міколку. Ліпавы кошык ціха ўдарыўся аб зямлю.
Бязгучна рассыпаліся грыбы. Колькі радасці было ў гэтых баравіках у лесе. Дзе ж падзелася, дзе памеркла гэтая радасць? І, здаецца, Міколку, нібы лес гудзіць страшна-страшна. Нібы хістаюцца злосна дрэвы, нібы сама груша пахілілася раптам, хоча ўпасці на яго, прыціснуць да халоднага пяску. Страпянуўся Міколка, удыхнуў паветра глыбей і, упаўшы на калені, прынік да маці. «Мам, мам, ну чаго ж ты маўчыш?» Дакрануўся да матчынай рукі. Яна была халоднай, як лёд, цяжкай. Заплакаць бы Міколку, на ўвесь свет заплакаць. Ды чуе ён галасы ў хаце, чужыя словы. Хіба можна слёзы свае чужым людзям паказваць? Гулка бразнулі дзверы. З хаты выйшлі людзі. Яны груба адштурхнулі Міколку ад ганка. Яны нешта неслі. Ці то матчыны коўдры, ці то новае бацькава паліто. Яны некуды спяшаліся, гэтыя людзі ў нязвыклым адзенні, у нязвыклым для Міколкі абутку. Нібы на конскіх капытах паблісквалі цвікі на падэшвах іх ботаў. Немцы, мільганула страшная думка. І ён не глядзеў на іх, не хацеў глядзець, пакуль не зніклі іх цяжкія крокі. Ён убачыў кроў. У крыві была рука сястрычкі. Міколку стала вельмі горача, падкошваліся ногі. Але ён устаў, выцер успацелы лоб, стараючыся зразумець, што ж адбылося з ім, што адбылося з маці, з яго маленькай сястрычкай. Узрушана шалахцела дзедаўская груша-дзічка. Самотныя пчолы ляталі, кружыліся вакол спелых грушых гнілушак. Трывожна шчабятала дробнае птаства, і толькі сонца спакойна ўгравала саламяную страху, чырвоныя вяргіні пад акном. А на сэрцы было пуста і чорна, нібы ўзяў хто маленькае Міколкава сэрца і выціснуў з яго ўсю гарачую кроў. Ды каменем навісла над ім неадчэпная думка. Нешта ж трэба рабіць. Нешта ж трэба рабіць. Ён перайшоў вуліцу, зайшоў на двор дзеда Нупрэя. То ж стары чалавек, яму год 90, ён дапаможа, параіць. Стары сядзеў на прызбе. Заўважыўшы Міколку, ён кінуўся завіхацца ля новага грабільна. Пачаў стругаць яго нажом, і ўсё гэта рабіў з такім сярдзітым выглядам, што аж варушыліся густыя сівыя бровы. Міколку стала нязручна. Ён маўчаў. «Ну, чаго ты?» Не гледзячы на яго, запытаўся дзед. «Мамцы кепска. Відаць, не жывая. Яна і сястрычка. А ты не пужайся. Мамку твою немцы забілі, афіцэры. Да не ў цябе аднаго. Што ж рабіць нам, дзеду?» Дзед Нупрэй так захадзіўся з нажом, што нечакана аж перарэзаў грабільна і, плюнуўшы злосна, кінуў яго за плот. Узрушаны чымсьці, прысеў на прызбу. «Вось што, братачка!» А гаварыў ён, братачка, толькі сталым ды паважным людзям, а не якому-небудзь падшывальцу Міколку. «Садзіся, вот. Ну, што мы з табой? Адно старое, другое малое. Ці мы што зробім? Пачакай, вот, прыйдзе бацька твой, мы дамо тады рады. Ім. Ды ты пастой, не хадзі туды, у хату, начуй мяне». Але Міколка пайшоў. Стары праводзіў яго доўгім позіркам,
сказаў сам сабе: ну што ж, упартае хлапчанё, у бацьку пайшоў. Няхай ідзе, хоць выплачацца малое. І Міколка плакаў. Зашыўшыся ў каноплі, ён праляжаў усю ноч, пакуль не выплакаў усіх слёз. Не на людзях жа слёзы пускаць Міколку. Яму ж 13 год, ён жа мужчына. А раніцой бачылі людзі, што ён хадзіў чагосьці ў лес, потым доўга распытваў старых, па якой дарозе і куды пайшлі немцы. Потым доўга корпаўся ў хаце, збіраючыся ў дарогу. Цяжка было знайсці патрэбныя рэчы. Разбітыя талеркі, парваныя партрэты, адзенне, яго кніжкі, сшыткі. Усё гэта ляжала параскіданым злой рукой на падлозе. Ён узяў сваю старую школьную торбачку, якую пашыла яму маці, калі быў ён яшчэ ў 1 класе. Напакаваў яе, усунуў туды і стары абгрызены пенал, любімы сшытак, пастаяў з хвіліну пад роднай грушай, клапатліва прыкрыў старэнькай, але чыстай сурвэткай твары мацеры і сястрычкі і пайшоў, не азіраючыся, агароднай сцяжынкай. Яго бачылі потым у мястэчку, праз якое праходзіў бальшак. Ён стаяў, прыхіліўшыся да тэлефоннага слупа, усё ўглядаўся на дарогу. Нехта паспрабаваў пакпіць з яго. Ці не ў школу ты, хлопча, сабраўся? Дзе ж віданы цяпер тыя школы? Міколка нічым не азваўся на гэты голас. Перад ім праходзілі ўзброеныя людзі. Купкамі, калонамі, у адзіночку. Узнімаючы слуп пылу, імчаліся грузавікі, грукацелі гарматы на каменным бруку. Гармата – гэта агульная назва артылерыйскай зброі. Пушка, гаўбіца. І ўсё. Чужыя людзі, чужыя машыны, чужыя гарматы. Ён часам ажыўляўся на секунду, адрываўся ад слупа, але зноў шарэў запылены твар, бяссільна апускаліся рукі. І вось ён прыйшоў, гэты доўгачаканы час. Цяпер не можа быць ніякага сумнення. Гэта яны, гэта тыя, што замучылі яго маці, яго сястрычку, адабралі ад яго светлае сонца. Уперадзе коннікаў ціха пасоўваўся вялізны аўтобус. Яшчэ не выцвеў лак на ім, не стерліся незразумелыя жоўтыя літары і знакі. Праз адкрытыя вокны бачыў ён чорныя мундзіры, чорныя шапкі з чырвонымі кантамі. І на шапках, і на мундзірах людскія чарапы, скрыжаваныя косці. Нехта з гэтых людзей гучна гаварыў, нехта смяяўся. П'яную песню цягнулі ехаўшыя ззаду коннікі. І песня была шэрай, як пыл, цяжкай, як камень на сэрцы. Міколка падцягнуўся ўвесь, сцяўся ў прухкі камяк і ў імгненне вока апынуўся ля самых акон машыны. Наце ж вам, за маці, за сястрычку маю! Ён проста перакінуў у акно нейкі скрутак, загорнуты ў газету. Асляпляючы слуп агню і жалеза адкінуў яго далёка на прыдарожны пыл. Выскаліўшы пеністыя храпы, уздыбіліся коні. Пазляталі шапкі з коннікаў, сёй той бразнуўся вобзем. Чуліся разгубленыя каманды, з перакошанымі ад страху тварамі беглі салдаты з насілкамі, з лапатамі. Рэшткі машыны дагаралі на дарозе, дыміліся, тлелі на каменню чорныя мундзіры.
рэшткі, тое, што ўцалела, захавалася. Да Міколкі падскочыў спешаны коннік, сівы нямецкі вахмістр. Вахмістр – вайсковае званне ў кавалерыі. Ён выстраліў некалькі разоў Міколку і потым, нібы спужаўшыся чагосьці, хутка схаваў у кабуру задымлены рэвальвер і, сутуліўшыся, унікаючы зірнуць у Міколкавы вочы, падаўся прэч да тых, што расчышчалі дарогу, сям-там пасыпаючы яе жоўтым пяском. Унікаць тут, імкнуцца пазбегнуць, не жадаць рабіць што-небудзь. Міколка не чуў гэтых стрэлаў, яму было ўжо ўсё роўна. Нерухомым позіркам ён углядаўся ў блакітнае неба, нібы прыслухоўваўся да былых сваіх думак. Аб нянавісці, аб помсце. Застылы твар стаў калючым, суровым, нібы пражыў Міколка доўгія дзесяткі год. Усё перажыў, усё пабачыў на свеце. І толькі на вуснах засталіся. Ні агонь, ні жалеза не змаглі іх сцерці, сляды усмешкі, слаўнай, дзіцячай. Побач ляжала яго торбачка з раструшчаным пад салдацкім ботам пеналам. Ды выпалі з-за пазухі і ляжалі ў пылі запазнелыя восеньскія васількі. Сінімі васількамі адцвіталі вочы хлопчыка. Паважаныя дзеці, паважаныя бацькі, вось і скончылі мы чытанне апавядання Міхася Лынькова «Васількі». Калі ласка, стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал. Дзякуй вам за ўвагу.